Так. Яшчэ давай ўсё ж такі пакуль момант. А вось і не, літаральна. Даем, што ў матчы першага тура мінулага сезона пазней Балынько Давай! можа вырвацца на рэндеву, але выбірае сысці ў шырыню, Даброўкі набліжаецца ён, аддае на Аўсянніка і Мікіта О, давай! Коцкі мог яшчэ штосьці зрабіць. Здаецца, ўсё ж такі надышоў ягоны час ужо заняць сваё заслужанае месца ў стартавым складзе. Коцкі! Трэба забіваць, давай! Сергей Лынько, здаецца, нават не вельмі чакаў, ці вельмі хутка бег Сергей. Цікава мне, канешне, в гэтай сітуацыі, ці працягваем мы другім тэмпам заходзіць на гэту атаку. Януш вырезае клас, але пасталеюць на годзік яны. Пазней пра гэта, бо Дорожка аддае на Баранова. Не атрымліваецца удар ад Алексея, але Коцкі. Да, напрошвалася зараз перадача на Намікату. Наміката падаваў з корпуса. Не атрымалася ў мне. Не, здаецца, салатавыя былі. Ну што, чыю галаву зараз знойдзе мяч? Галаву Януша Ладуцькі, але лёс Джо Гомесаў. І што? Карыстаецца памылкай Нормально так набяжыць кіламетраў. Коцкі на Баранова. І што, не даходзіць гэтая перадача да Даніла Дорожкі. Баранов на Лынько. І што, гол залічаны. 21 паназіраць у гэты пятнічны вечар за матчам Крумкачоў. Аўсяннік на Зайцева. І што, ці знойдзе той галаву? Знаходзіць галаву, толькі чыю, здаецца, гэта Данік Дорожка. Так. Футболісты так пераважна 2007-2006 гадоў. Ой-ой-ой! Ці няма парушэння? Ёсць. Все ж таки фіксуе яго галоўны арбітр. Мабыць, жоўтую трэба даваць, не? Торпеда, пра гэта мусіць пазней, бо ёсць магчымасць нашым футбалістам зрабіць лік 4-0. Аўсяннік скідвае на Лынько. Здавалася, пасля гэтага тычка галавой, можа мяч трапіў у руку, але ж не апеляваў на гэта Сергей. Што, Аўсянік, другі заход на гол ад нашых футбалістаў. Лынько скідвае на Баранова. Як жа прыгожа было! Класна прабіваў Алексей і, ведаеш, прыгадваецца, рабілі ў соцсетках наша прэс-служба падборку галоў. Так, пакуль Сергей Лынько. Так, Сергей Лынько! Слухай, той гол, які мне прыйдзецца пераглядаць у трансляцыі, бо адгарнуўся нават ад поля, але адзначым той факт. Макслайн 2, а праз 2 тыдні, атрымліваецца, чакае нас ужо матч з юні. Пра гэта пазней, по Елизаренко. На каго ж аддаць перадачу? Яўген, на Лынько, той прапускае на Гармарка. Неважна, гэта ўсё, я ўжо заблытаўся ў футболе. Вам. Хаця, калі ёсць у нашай трансляцыі заўзятары з Душара, пішыце, дзяліцеся. Таксама будзе цікава пабачыць вашае меркаванне. І што? Яшчэ адна штанга ў гэты матч. Ходзіць Баранова, злева адзін, Аўсянік, перад ім прастора. І што, зноў Мікіта трапляе ў становішча па-за гульнёй? Зараз дакладна не было. Мы, Зайцев, зноў жа на Аўсянніка. І што, а тут ужо без парушэння правіл, ну вельмі артыстычна падаў наш футбаліст, але магчыма і варта было зафіксаваць парушэнне правіл доктора Эдуарда Калілца. Спадзяюся, Эдуард Александрович, правильно я вымаўляю ваше прозвішча. І таму мусіць Олег Давідович, дырэктар Крумкачоў, будзе аказваць дапамогу. Это ж калектыўнымі высілкамі аказалі дапамогу. Так, цікава. Трошка не паразумеліся, да, спачатку замарозілі, падмарозілі там спіну Мікіта Аўсяніка, а потым Олег Давідович паліў это яшчэ наверх вадзічкай, і была здзіўленая доктарка, навошта гэта было зроблена. Ну, але ж, я думаю, гэта такі ноу-хау беларускія, да. Хвілін першого тайму у нас яшчэ засталося. Коцкі вырываецца на рэндеву, і што, на вялікі жаль, не абыграў наш. Можа выйсці замест Мікіты сёння?
Давай агучым наогул всю лаву запасных. Алексей Дашкевич, брамник номер 19, Денис Рудянок 13, Алексей Яузрезов 17 номер, 20 Иван Коленский, 23 Ростислав Серый, 44 Константин Куимов, 77 Вячеслав Попавадь, 79 Егор Антонович, 83 Тимофей Мельник и 99 Артур Старенко, здається. Можемо потримати м'яч, чому ні. Набить статистику докладных передач. Ленько, типа спец, стрелять. Да! И что, Гордейчик раззабивался. Не помиляюся я, здається, Євген Гордейчик. І Скажу я все ж таки, ще асистент Владимир Бушман. Да, а тим часом атака нашої команди. Зайцев віддає направо на Ленько. Проходить одного Сергея, отдає на Елизаренко. Мусить була эта передача. И что? Баранов наважится ударить. Коски! Да, забивая Коски свой 4-й мяч у чемпионате. 6-й в этом матче. И уже на 48-й хвилине матча робим лік 6-0. Ось ще коментар, коли ми з тобою обмірковували брамників наших. Гол Сєри, Ростислав. Сподобалося йому забивати. Я кажу, забив в минулому матчі, забиває у гэтым. На якій же хвилі заб'є і гэты футболіст сьогодні. А пакуль мусім абараняцца і робім гэта упэўнена. Тимофей Мельник быў першы на мячы, але прылёг на газон 10 нумар. А замена, калі што, сябры, калі вам цікава, это 15 нумара, калі не памыляюся. Аўтар дубля ў гэтым матчы і заўзятары адказваюць яму удзячнасцю. І што? Заход на 8-й гол. Іван Коленский без офсайду на 80-й, нават ужо на 81-й хвилине матча Коленский отзначается. На моей памяти, конечно. Ну что, Ростик. Что, не отрымливается все ж таки довести эту комбинацию. На поле глядеть на наших заўзятараў. Ну, треба все ж таки за полем сачыць, бо такими темпами сапраўды ў аматарскі чэмпіянат ператворымся. А гэтага дакладна б не хацелася. Гордейчик з мячом. Ой-ой-ой-ой. Прыгажосць выдае Гордейчик, спадзяюся, трапіла это ў трансляцыю. А Коленский, на жаль, не довел. Кутником мы самые не вспомню я слова. Ну ладно, ты прыгадвай, а пакуль Баранов мог рабіць лік 9-0, і ўсё ж таки не. Яшчэ аднаго кутніка мы не побачым. Ну что, Ілля, давай зафіксуем перамогу нашай каманды звышупэўненую сёння з лікам 8-0. Падымаемся мы ў табліцы на дадзены